Фатаграфія. Вось жа, здаецца, магутная вынаходка, здольная захаваць у стагоддзях постаці людзей, якія даўно сышлі. Але калі паразважаць, бяссільная зберагчы шчырую памяць пра іх, бо знешнія вобразы падманлівыя, і жанчыны на здымках прыгожыя, і мужчыны маладыя. Але выключнае значэнне па праўдзе мае толькі глыбіня чалавечай душы і шчырасць нашых пачуццяў. Менавіта праз іх нашчадкі зразумеюць, якім насамрэч быў чалавечы свет тады, калі ў ім жыў майстар псіхалагічнага рамана Стэндаль, або тады, калі тварыў Іван Меліш, які назваў Стэндаля славай французскай літаратуры, а сам уславіў літаратуру беларускую. Як і Стэндаль, Меліш пісаў, кахаў, жыў, даследаваў глыбіню нацыянальнай душы да апошніх дзён і стварыў мастацкую хроніку, у параўнанні з якой павярхоўнымі падаюцца некаторыя хронікі гістарычныя. Хаты былі на востраве. Востраў гэты, праўда, не кожны прызнаў бы за востраў. Аб яго не плёскаліся ні марскія, ні нават азёрныя хвалі. Навокал адно гніла куп'істая дрыгва, ды моклі панурыя лясы. Але такое становішча тут не палохала. Людзям на востраве яно здавалася зусім звычайным. Людзям тут трэба было жыць, і яны жылі. Людзі на балоце, подых навальніцы, завее снежань. 20 гадоў на 3 кнігі. Аднак Іван Меліш паспеў расказаць далёка не ўсё. Знакамітая палеская трылогія толькі частка айсберга. Бо хроніка жыцця самога беларускага класіка перарвалася раней, чым ён дапісаў хроніку жыцця народнага. Які ж літаратурны скарб паволі лёсу застаўся ў зародку, і ці існуюць каардынаты, па якіх можна аднавіць задуму пісьменніка. Пытанне гэта Меліш нібы прадбачыў, таму што пакінуў даследчыкам карту скарбаў у сваіх чарнавіках, а легендай гэтай карты стала само жыццё пісьменніка. З успамінаў Барыса Сачанкі. Іван Меліш. Гэтае, любімае сёння мільёнамі людзей імя, я пачуў упершыню адразу пасля вайны, будучы вучнем 2 ці 3 класа. Настаўніца сказала аднойчы на ўроку нам, дзецям, што ёсць, жыве ў Беларусі пісьменнік Іван Меліш, і што родам ён з нашага раёна, з Глінішча. І тая навіна, якую паведаміла настаўніца, неяк шчымліва ўзрушвала і хвалявала. Няўжо і тут, у лясах і балотах, могуць нараджацца пісьменнікі, тыя, каму падуладна слова, хто творыць, піша кнігі. Калі б не збег абставін, то народжаны 8 лютага 1921 года Іван насіў б іншае прозвішча – Мелішак, паколькі прадзед яго вырас не сярод стаячай вады, а сярод імклівай, шмат кіламетраў на захад ракі. Ён быў родам з-пад Прагі. Як сведчаць сямейныя хронікі, продка пісьменніка выслалі служыць у войска ў Расію за вольнадумства. Там Ігнацій Мелішак пазнаёміўся з Полюшуком, прыехаў да яго ў госці і ўжо на радзіму не вярнуўся, ажаніўшыся з мясцовай Кацярынаю. Потым ён займеў 10 дзяцей і скараціў прозвішча, да якога, зрэшты, праўнук Ігнація Іван у 1972 дадасць ганаровае званне народнага пісьменніка Беларусі. Будучы народны пісьменнік, хлопчыкам марыў стаць мастаком, а потым жартаваў, што калі б не склалася ў яго з літаратурай, зрабіўся б матэматыкам. Няхай лічыць, спачатку даводзілася пераважна свіней ды авечак, у сына Паўла Фёдоровича і Марыі Дзянісаўны было самае звычайнае вясковае дзяцінства. Праходзіла яно, дарэчы, не толькі ў Глінішчы, адкуль родам быў бацька, але і ў суседняй Кранёўцы, дзе жыў дзед па маці. Дзяніс дзяржаў пчолы, граў на скрыпцы, вялікі казачнік. Вось ён любіў Івана, а Іван любіў дзеда, хаця і бацька Івана Павловича быў не зломак. Бацькі былі малазямельныя сяляне. Бацька займаўся бандарствам, ён вырабляў рамы на вокны ў хаты, але бацька быў пісьменным чалавекам, умеў чытаць, маці наадварот. У сям'і Меліжа, кажуць, было 9 дзяцей, 3 з якіх памёрла, але 6, якія ўжо ішлі ў школу, яны ўжо ўсе ўмелі чытаць. Бацька займаўся з ім. Чытаць кемлівы і дапытлівы Іван любіў вельмі. І родныя мясціны свае любіў усім сэрцам. Таму і герояў эпахальнай хронікі пасяліў тут. Для недасведчанага чытача Каранёўка ў Хойніцкім раёне на Гомельшчыне глухая правінцыя. На справе ж гэта і ёсць тыя самыя курані, у чыіх дэкарацыях разгортвалася драматычная гісторыя здраджанага кахання Васіля Дзятліка і Ганны Чарнушкі. Гісторыя, што ад пачатку задумвалася Меліжам як невялікі лірычны твор, вырасла ў трохтомную панараму жыцця палескай вёскі часоў калектывізацыі. Але не адразу, і не ўсё было проста.
Напрыклад, аўтара «Людзей на балоце» папракалі тым, што раман яго не сучасны. Бо сеў Меліш за палескую хроніку ў 1956, а дзеянне ў кнізе адбываецца ў 20-30-е гады. Калі ж пісьменнік скончыў «Людзей на балоце», знайшоўся дзівак, які аб'явіў, што пасля шолахаўскай паднятай цаліны іншых твораў пра калектывізацыю не трэба. Але палеская хроніка была сучасным Івану Мележу поглядам на пераломны момант у гісторыі краіны. Вядома ж, каб не ўсляпую рухацца наперад, трэба абярнуцца, азірнуцца, асэнсаваць пройдзенае і зразумець галоўнае – чалавека. Як ён казаў, мне твор гэты пісаўся вельмі лёгка, таму што я пісаў аб тым, што я перажыў і што я добра-добра вельмі ведаў. І я іменно хацеў данесці да чытача пра мары, пра думкі, простога чалавека з балота. Яго мара аб чым? Не толькі аб зямлі, але і аб каханні, і аб светлым будучыні. Меліш доўга вагаўся, вось як называць свой твор першы. «Туманы над Багнай» была вось такая назва, ён так і выбіралі. І многім не падабалася «Людзі на балоце». Шлях да палескай хронікі, які наогул да літаратуры, пачаўся ў глінішчанскай школе. Потым прыйшлося 7 гадоў бегаць па навуку ў суседнюю вёсачку, а затым і ехаць у райцэнтр. Узорны камсамолец, Іван адстраляўся па ўсіх прадметах на выдатна і вырашыў узняць планку. Яго чакаў Маскоўскі інстытут гісторыі, філасофіі і літаратуры. Але яго першы год не прынялі. Вырашылі, што з правінцыі юнак з Палесся адкульсьці прыйшоў, там прыехаў. І першы год ён не паступіў. Але на наступны год ён ізноў падае дакументы і паступае. 1939 быў не самым удалым часам для авалодвання тэорыяй. Бесклапотным студэнтам Іван Меліш прабыў усяго 3 месяцы. Далей першакурсніку прыйшлося на практыцы вывучаць філасофію вайны. І вось ён салдат артылерыйскага палка. Паходы, начныя трывогі, баявыя вучэнні ў гарах. Ваенная кампанія пачалася для Мележа ў паўночнай Букавіне і Бесарабіі. А чорнае 22 чэрвеня 41-га пісьменнік вырашыць занатаваць. Вось гэты дзённік ён вёў да 43-го года, а выдадзены быў гэта вось толькі ў 1977 годзе асобнай кнігай. Але Меліш лічыў яе першай кніжкай заўсёды. Гэта таксама будзе хроніка, яго ўласная, асабістая. Няхай у 77-м годзе дзённікавыя запісы Мележа і не дадуць эфекту снарада, што выбухнуў побач, як гэта было б, скажам, у 43-м, але менш каштоўнай праўда пра вайну быць не перастане. Нечаканая, незвычайная, непараўнальная ні з чым бяда – вайна. Яна здарылася ў жыцці самога Івана Мележа і павінна была здарыцца з ягонымі палешукамі – Васілём, Яўхімам, Апейкам і іншымі на старонках будучых кніг. Але не давялося. Уявіце сабе, задуманая аўтарам, палеская хроніка засталася ў чарнавіках і нататках больш чым на трэць, бо Меліш збіраўся стварыць пенталогію, а паспеў 3 тамы. Ды і напрыканцы яго «Завей не хапае кавалка», але так ужо атрымалася. Смерць не адступілася ад беларускага класіка, толькі дала яму адтэрміноўку. З успамінаў Людмілы Меліш, старэйшай дачкі пісьменніка. Ніколі не забуду, як мы з мамай вычытвалі тэкст рамана «Завеі снежань» для часопіса. І ў заключэнні там было пазначана «Працяг будзе». Тата зайшоў у пакой, яго позірк трапіў на гэтыя словы, і ён задумліва сказаў: «Хто ведае, будзе ці не будзе». Ад гэтых слоў усё ўнутры сціснулася. 1941. Першае раненне. Абышлося. Ачуняўшы, Меліш скончыць курсы палітработнікаў і зробіць першыя крокі на ніве журналістыкі ў 51-й стралковай дывізіі. Нікалаеў, Лазавая, Ростов-на-Доне. Вайна навокал. Менавіта ў баі пад Ростовам асколак бомбы раздробіць палескаму Івану правае плячо. І ў тбіліскім шпіталі сярод белых халатаў урачоў і перадсмяротных крыкаў сяброў 20гадоваму хлопцу давядзецца рабіць усвядомлены выбар паміж жыццём і уласнай скалечанай правай рукой. Ён адразу ж даў згоду на ампутацыю рукі. Ён хацеў жыць. На вялікае шчасце ён трапляе да рукі іменно такого таленавітага хірурга Антонова, ён грузін па нацыянальнасці, якія кажуць, пашкадаваў, кажа, як так, гэта юнаку 21 год. З вёскі. І калі мы яму ампутуем правую руку, што ж ён будзе пасля вайны рабіць? Плечавы сустаў юнаку выдалілі. Боль быў страшэнны.
паўгода ў гіпсе. Выратаваная рука трымалася на адных сухажыллях і марлевай павязцы. Сам будучы народны пісьменнік насілі воляй і морфіі. Але яму карцела выказаць тое, што ледзь змяшчаецца ў словы. Інвалід другой групы ў 21 год. Ён узброіцца ручкай і левай рукою напіша 2 першыя паўнавартасныя апавяданні. Апошняя аперацыя і сустрэча ў шпіталі. Гэта будзе і пачатак, і працяг адначасова, бо шлях свой у прозу Іван Мелеш, дарэчы, не першы з беларускіх літаратараў пачне праз паэзію. Рыфмаваць празаік пачне яшчэ са школы. А першы надрукаваны яго верш з'явіцца на старонках чырвонай змены ў 1939 і будзе прысвечаны радзіме. Той, якая і неба, і зямля, і родная мова. Спачатку ён уже амаль што палову людзей на балоце напісаў, і дыялогі ён падаваў такой агульналітаратурнай мовай, але пасля зразумеў, што нейкія нежывыя яго персанажы. І вось калі ён дазволіў гэта Було, там вось Ганначко сваім героям, то, кажа, адразу мае героі ажылі. Калі ўжо этот твор выйшаў, на Гомсельмашы ў адной з гутарак маладая дзяўчына, сакратар камсамольскай арганізацыі, пакрыўдзіла Мелеша, сказала, што навошта вы напісалі такі твор і на такой незразумелай мове, што не ўсім зразумела. Ён кажа, я пісаў на той мове, на якую я добра ведаў. Самае важнае – знайсці сваё месца ў жыцці, сваю дарогу, спазнаць і знайсці сябе. Гэта словы самога Мележа. У 1942 на шпітальным ложку у целе скалечанага салдата расправіў крылы вялікі пісьменнік, будучы аўтар палескай хронікі. Лёш жа гэту навіну да маладога літаратара данёс вуснамі Кузьмі Чорнага, чый ліст быццам білету заўтра Іван Паўлавічдаскону дзён захоўваў асобна ад іншых у шкатулцы. Зразумела, ад першых апавяданняў да палескай хронікі шлях, які Іван Мелеш мужна прайшоў, перш чым здолеў стаць, па словах Васіля Быкава, жывапісцам, сапраўдным мастаком у літаратуры. Зразумела таксама, што Мелеш быў сынам свайго часу, але на чале ўсяго пісьменнік ставіў чалавека, які скарб і якім нельга кідацца. І ні ў жыцці, ні ў творчасці Іван Паўлавіч не быў косным, дробязным і фальшывым. Трэба, каб чалавек жыў як чалавек, а не як звер. Каб не душыўся дымамі і не пух з голаду. Каб не гібеў век у цемры і не баяўся нікога і нічога. З запісных кніжак Івана Мележа. Філасофскі лейтматыў усяго. Справа, якая б яна не была па задуме сваёй добрая, дасканалая, яна залежыць багата ў чым ад таго, якія людзі яе робяць. Добрыя намеры в руках людзей паганых могуць быць сапсаваныя, разумныя пачынанні в руках дурных могуць быць даведзены да абсурду. Чалавек павінен быць на ўзроўні сваёй справы. Чалавекам вялікай душы Іван Мелеш наогул быў заўсёды. І куды больш, чым уласная рука, яго турбаваў лёс блізкіх. Пакінуўшы шпіталь, учарашні юнак адпраўляецца ў Бугуруслан, дзе размясцілася цэнтральнае бюро даведак па пошуках эвакуіраваных. Мелеш імкнецца адшукаць родных. Але сярод спіскаў эвакуіраваных ён не знаходзіць прозвішча сваіх родных, а знаходзіць прозвішча маёй маці. Вось і тады прысылае нам пісьмо. І вось я з тых пор паняла, што ў мяне ёсць такі дзядзька Іван Мелеш. Ветлівая ўдава Клаўдзія Іванаўна была кватэрнай гаспадыняй не толькі аднаго Івана. Але ці мог ён тады прадбачыць, што гэта жанчына, заўтрашняя цешча, будзе праўдамі і няпраўдамі карміць яго ў разбураным Мінску ў 45-м і адшукваць лекі, каб суцішыць боль скалечанага вайною цела. Не мог тады Мелеш ведаць, што 19-гадовая гаспадыніна дачка Лідзія Пятрова, дзяўчына, на якую ён спачатку не звярнуў асаблівай увагі, стане адрасатам дзясяткаў ягоных пяшчотных лістоў, маці ягоных дачок і вернай сяброўкай жыцця. З успамінаў Лідзіі Пятровай Мелеш, жонкі пісьменніка. Пры знаёмстве з Іванам Павлавічам здзіўляў ужо не знешні выгляд, а ўнутраная чысціня, ўнутранае святло, натхненне ў ягоных шэрых вачах, незвычайная любоў і вера ў чалавека і ў вялікую сілу літаратуры. Такая натхнёнасць захапляла людзей і адначасова ставіла ў тупік. Надта ж яна не адпавядала цяжкасці таго часу. На першае ж маё пытанне, чым ён будзе займацца пасля вайны, Іван Паўлавіч цвёрда, без ваганняў адказаў, што будзе пісьменнікам.
Колькі б не спрабавалі параўноўваць Івана Мележа з ягоным героем Васілём Дзятлікам, гэта будзе пустое. Не толькі таму, што Мелеш як мінімум не быў такім сквапным, як Васіль, а яшчэ і таму, што свайму каханню і жанчыне жыцця Іван Паўлавіч не здраджваў. Іван Павлович, ён любіў сваіх аднавязкоўцаў, а Васіль што? Васіль кахання каханнем, але яму перша за ўсё была гаспадарка, і зямля Ганна ні пры чым. Ганна – гэта нерэальны вобраз. І багата хто гаварыў, што працатыпам являецца цётка Ганна, якая жыла ў Куранях. Але я вам скажу, што багата ён узяў з маёй маці. У 1943-м у «Бугурусланскай правде» надрукуюць апошнюю аперацыю. У 44-м у «Звязде» сустрэчу ў шпіталі, а ў 46-м годзе ўбачыць свет першы зборнік апавяданняў. Яшчэ да гэтага Іван Мелеш стане бацькам, адвучыцца на літфаку Малдаўскага педуніверсітэта і з'едзе на станцыю «Сходня» пад Масквою, куды эвакуіруюць Беларускі дзяржаўны універсітэт. У год, калі пісьменнік завочна закончыць філфак БДУ, скончыцца і Вялікая айчынная вайна. Іван Паўлавіч вернецца на радзіму. Праўда, не ў Глінішча, у Мінск, але ў родную вёску будзе наязджаць зноў і зноў, за радасцю і натхненнем. Бо надта вялікія задумкі раіліся ў галаве творцы, а каб увасобіць іх у жыццё, трэба было да сапраўднага жыцця дакрануцца. Ён калі працаваў над трылогіяй, то ён тут жыў. Жыў у свайго дваюроднага брата, от Мележа Канстанціна. І ён нават казаў, што калі сустрэнешся з Глінішчуком у Глінішчах, ды пагаворыш, дык набярэся розуму. Яго кансультантам быў бацька. Яму не трэба было нікуды ехаць. Садзіся і пішы. І напісаў ён усё вельмі справядліва. Што было выдумляць, калі ён радзіўся і жыў сярод гэтых герояў. Хто не паважае родную мову, той не паважае родны народ, казаў Іван Мелеш. І паняцце народ не было для літаратара абстрактным ці расплывістым. Перад вачыма заўсёды ўзнікалі знаёмыя постаці рэальных людзей. І не толькі іх твары, лёсы. Гісторыі некаторых з іх, напрыклад, аднакласніцы-падпольшчыцы ці брата Іллі, аўтар толькі планаваў расказаць у 2 апошніх кнігах 5-томнай хронікі. А вось паўнакроўныя вобразы Васіля, Ганны, Апейкі ўжо ўвасобілі ў сабе нацыянальны характар, сталі вобразамі-тыпамі агульначалавечага гучання. Гэта вось яго якасць Мележа, бачанне ў чалавеку схаванай прыгажосці. Па сутнасці Мелеш разгадаў вось такое галоўнае прызначэнне і галоўную сутнасць чалавека. А галоўнае ў чалавеку, як от святыя айцы, так трошкі, калі так з праваслаўем звязаць, то бачылі ў тым, што каб бачыць у кожным чалавеку вобраз Божы. Палешукі пасяліліся ў думках беларускага класіка задоўга да таго, як радкі першага раздзела «Людзей на балоце» ляглі на паперу. Фармальна гэта адбылося ў 1956-м. На справе ж Мелеш абдумваў будучы лірычны твор ужо тады, калі пісаў свой першы маштабны і шматпланавы раман «Мінскі напрамак». Я нарадзіўся і вырас на Палессі. Гэты сапраўды цудоўны край і яшчэ болей цудоўныя яго людзі-палешукі увайшлі ў маю свядомасць таго часу, як я стаў помніць сябе. Я суткамі мёрз у акопах, а перад маімі вачыма стаяла маё гарачае Палессі. Я месяцамі валяўся ў шпіталях. У мяне ў галаве стаялі палешукі. Я пісаў раман пра вайну, яны стаялі за маімі плячыма, хвалюючы маё ўяўленне, прызнаваўся Іван Мелеш. Я добра ведаю тых герояў у кнізе, і дамецікаў тых добра па суседству жылі. Івана Зайчыка, які ганарыўся, быў такі нізенькі чалавек, юмарыст. Увесь час ганарыўся, што я папаў на старонкі кніжкі. Аспірант БДУ і адначасова журналіст. Потым старшы выкладчык беларускай літаратуры, драматург, літаратурны крытык, ідэолаг, палітычны і грамадскі дзеяч, нават старшыня Беларускага камітэта абароны міру, ды і не толькі, але перш за ўсё беларускі пісьменнік. У гэтым Іван Мелеш знайшоў свой складаны, але шчаслівы лёс. Яго же, кажуць, у Саюзе пісьменнікаў не так успрынялі. Успаміналі, што нейкі паляшук з балота грукаецца ў літаратуру. Раман «Людзі на балоце» адкрыў палескі цыкл у 1962-м, а праз 10 гадоў разам з подыхам навальніцы прынёс аўтару ленінскую прэмію.
Гэта быў момант усеагульнага прызнання творчасці беларускага пісьменніка, як уласна і той факт, што ўрыўкі людзей на балоце унеслі ва ўсесаюзную школьную праграму. Мележа чыталі паўсюль. Але ад кнігі да кнігі творца рос і ставіў перад самім сабою новыя задачы. Роман «Людзі на балоце» – гэта такі лірычны роман. Другі роман ужо называў Адамовіч романам даследаваннем. А «Завея снежань» – гэта ўжо такі роман, вельмі такі ідэалагічны роман. Па сутнасці пачынаў Мелеш з такога талстоўскага, многаглазія, шматгалосся. Але ось такі заканчвае, па сутнасці, трэці роман, ён такі пушкінская, вось гэта лаканічнасць, дынамічнасць пушкінская. У рамане «Вёску курані» адрызала ад свету непралазная твань палескага балота. Людзі ў вёсцы жывуць, як на востраве. Але ні ў герояў кнігі, ні ў самога аўтара ніколі б не атрымалася ад гэтага свету схавацца. Няхай прагрэсу і эпахальным пераменам прыйшлося гаць-гаціць, каб дабрацца да палешукоў. Аднак сялян усё ж прымусілі жыць згодна з новым парадкам. А ў народнага пісьменніка з кожным днём усё больш не ставала часу і сіл. Іх яшчэ хапіла, каб пазмагацца за мір ва ўсім свеце і каб дапамагчы аднавяскоўцам пабудаваць новую школу, якая і па сёння мележаўская. Але ажыццявіць задуму нацыянальнай эпапеі ў 5 тамах Івану Паўлавічу ўжо не давялося. Я, слухаючы выступленні, гледзячы ўрыўкі, больш за ўсё думаў не аб тым, што я зрабіў, а аб тым, што я страціў, аб тым, што я не ўправіўся і не змог зрабіць з прычыны абмежаванасці свайго таленту. Я думаю, якімі мы былі б сапраўды хорошымі пісьменнікамі, калі б мы маглі перадаць чалавечымі словамі тое, што умее адчуваць наша сэрца. З успамінаў Лідзіі Пятровай Мелеш жонкі пісьменніка. Часам я праклінала гэты талент пакуту. Не жадала нікому сваіх блізкіх такога, не хацела таленавітых мужоў сваім дочкам. Але для Івана Паўлавіча было вялікім шчасцем тое, што ён стаў пісьменнікам, што ён мог на паперы пакінуць свае думкі пра беды, радасці, шчасце і гора. Гэтая пякельная праца давала адначасова і вялікую палёгку. Інакш было проста немагчыма жыць такому чалавеку, як ён. За Сакую бераг, Праўда вясны. А былі і іншыя варыянты назву ў рукапісах. Сакавіцкія ручаі, Час спадзяванняў. Мелеш хацеў не толькі правесці сваіх герояў праз ваенную мясарубку, але і напісаць добры канец для ўсёй палескай хронікі. У гэтым самым канцы, паводле некаторых чарнавых накідаў, у Васіля не застанецца нічога, ні зямлі, ні Ганны. Але трэба жыць, як набяжыць, бо не адзін ён, усе пакутаюць. Ды і жыць заўсёды хацеў сам Іван Мелеш, і чым менш ласкі і прыхільнасці да яго мела жыццё, тым мацней за яго пісьменнік трымаўся, тым саладзейшым яно яму падавалася. Паміраць збірайся, жыта сей. Таму і ў бальніцу Іван Паўлавіч захапіў апошнія старонкі «Завей». Спадзяваўся дапісаць, калі стане лепш. Калі б сапраўды стала, то цалкам магчыма, што трэцяя кніга палескай хронікі называлася б «Жыццё на пераломе» альбо «Клопаты ў снежні». Аднак загалоўкі гэтыя і замалёўкі для 2 наступных раманаў засталіся ў чарнавіках. Калі жонка ў адзін з апошніх дзён, калі наведала яго ў бальніцы, то ён перадаў гэтыя рукапісы і сказаў, што не дапішу, стаміўся жыць. Калі браць сучасных пісьменнікаў, чаго ім не хапае, гэта цікавасці да чалавека. Разумееце, такія ёсць нігілістычныя такія ноткі. У Мележа была такая вялікая вера ў чалавека. Іван Паўлавіч пражыў цяжкія і шчаслівыя 55 гадоў, хоць урачы з-за адных толькі праблем з ныркамі не абяцалі яму і 40. Творца ж паспеў, самае галоўнае – стварыць сям'ю, выгадаваць дзяцей і ўжо тады сфармуляваць парадыгму беларускага жыцця. Ён патлумачыў, што будучыня наша, як зерне ў поле, прарастае толькі мэтанакіраванай упартай працай. Бывае, гады павінны мінуць, каб аднойчы атрымалася сабраць ураджай. І Мелеш даказаў гэтую думку асабістым прыкладам. Тварыў сваю пенталогію. Па начах у пакоі класіка часцяком гарэла святло. А аднойчы, седзячы над свіслаччу паміж 2 янкаў, Брыляя Сіпакова і Алеся Адамовіча, які ўжо сабіраўся ісці, Іван Мелеш сказаў апошняму пра сябе: «Пасядзі з чалавекам, а то вось заўтра захочаш і нельга будзе».
Як бачыце, заўтра надыходзіць зноў і зноў. Але беларусы ўсё яшчэ вітаюцца з кнігаю, пасядзець з аўтарам. Разумееце, эпоха Мележа ніколі не міне. Усе мы кожны сваім жыццём пішам працяг перарванай палескай хронікі.